Мы павінны знайсці яго, прывязаць да насілак і перашкодзіць яму стварыць ідэальную істоту. Спыніць яго? Чаму? Ага, ты сапраўды дэбіл. Сёння апоўначы голад стане рэальным. Што далей? Ідэальная істота. Я думаю, што ўсе яны неяк звязаны. Усе, нават я. Магчыма, доктар яшчэ не скончыў істоту. Можа быць, мы можам спыніць яго. Памятаеш апошнюю дзяўчыну ў артыкуле пра гульню ў выступ? Тая, што зрабіла крок і паспрабавала забраць з сабой сябра. Яна паказвала на неба і крычала. Пра што яшчэ мы ведаем, што з'явіцца ў небе? Яна працягнула да мяне рукі, быццам я павінен быў аддаць ёй апошнюю частку галаваломкі, якую яна з-за сваёй шчодрасці дала мне патрымаць. Ідэальная істота, сказаў я. Бінга! Мы вырашылі крыху аднавіць сілы.